Хрысціянскі код. Пра сусветнае кінамастацтва разам з Тыгранам Латышавым. Слава Ісусу Христу, дарагія гледачы і слухачы каналу Радыё Марыя. Сёння я зноў рады вітаць вас у нашым 7-м выпуску перадачы «Хрысціянскі код». І сёння наша перадача будзе такая сямейная. Сёння мы пагаворым пра экранізацыі знакамітага дзіцячага твору «Паліяна». Твор «Паліяна» апавядае нам гісторыю пра маленькую дзяўчынку-сірату, якая ўмее знаходзіць, чаму радавацца ў любых абставінах і заўсёды. Пасля смерці бацькоў 11гадовую Паліяну з пачуцця абавязку бярэ да сябе яе родная цётка, якая трымае племянніцу толькі з чувства, што яна родная для яе. Нэнси, наведи порядок в мансарде и приготовь постель. Ко мне приезжает моя племянница, мисс Полианна Уитер. Ей 11 лет, и она будет там жить. Полианна. Какое нелепое имя. С нами будет жить маленькая девочка. Какая прелесть! Ничего прелестного в этом нет. Але Паліяна не засмучаецца з гэтага, а знаходзіць сабе новых сяброў і вучыць усіх навокал гульне ў радасць. Так што ўвесь горад перамяняецца, і нават самыя зласлівыя і няшчасныя людзі пачынаюць зноў радавацца жыццю і дзякаваць адзін аднаму. Але неўзабаве надыходзіць час выпрабаванняў і для Паліяны. Яна трапляе пад машыну і, здаецца, ужо ніколі не зможа хадзіць. Ці зможа яна знайсці, чаму парадавацца ў гэтых складаных абставінах? Гэтую сусветна вядомую класічную аповесць, выдадзеную ў 1913 годзе, напісала знакамітая амерыканская пісьменніца Элеанор Портер. Як і яе родная, Элеанор была хрысціянкай. З дзяцінства яна любіла музыку, і ўсе думалі, што яна стане спявачкай. Завяршыўшы музычную адукацыю, яна і сапраўды спявала ў царкоўным хоры, але, выйшаўшы замуж, пакінула музыку, і з-пад яе пера адзін за адным пачалі выходзіць раманы і аповесці. Жвавасць персанажаў і абставінаў гэтых персанажаў, глыбока хрысціянскае сэнсаванне свету адразу прыцягнула ўвагу чытачоў да маладой пісьменніцы, а сапраўдную славу, канешне ж, прынесла ёй Паліяна. Элеанор Портер напісала яе ў садзе, разбітым прама на даху нью-йоркскага дома. Па словах аўтара, лепшага месца для сваёй працы яна і знайсці не змагла. Пасля выдання Паліяны кніга ўвайшла ў спіс 8 галоўных бестселераў года, а за сваё жыццё Элеанор Портер яшчэ напісала 16 раманаў і 6 зборнікаў апавяданняў. Памерла Элеанор Портер у 1920 годзе. Яе смерць стала нечаканасцю, паколькі пісьменніца проста адчувала лёгкае недамаганне і нават будавала планы на будучае лета. На яе надмагіле высечаны надпіс «Тая, чые творы прыўнеслі сонечнае святло ў жыццё мільёнаў людзей». Паводле аповесці Паліяна знялі некалькі фільмаў і серыялаў, пра которые мы пагутарым крыху пазней, а таксама напісалі мноства сіквелаў і дагэтуль па ўсім свеце ставяць спектаклі. Зараз мы з вамі трошкі абгутарым хрысціянскі сэнс сюжэту Паліяны. У сваім юным узросце асабістасць Паліяны мімаволі з'яўляецца увасабленнем шматлікіх хрысціянскіх цнотаў. Ніякі грэх і хітрасць не ачарняюць яе светлай душы, і дзяўчынка сама, таго не падазраючы, жыве запаведанымі Христом запаведзямі. Па провіду Божаму, чыстае і бязгрэшнае сэрца гераіні знаходзіцца ў сям'і айца святара і маці, якая абрала нялёгкую долю жонку місіянера.
У жыццёвых нягодах сэрца Паліяны гартуецца і становіцца крыніцай бясконцай любові, пра важнасць якой кажа Збавіцель у адной з двух найбольшых запаведзяў: «Палюбі бліжняга свайго, як самога сябе». Таму хрысціянскі код Паліяны мы бачым у безумоўнай любові да бліжняга, удзячнасці і веры ў Божы провід. Галоўная гераіня вучыцца бачыць у любых выпрабаваннях схаванае дабро, перамагаючы засмучэнне, якое ў хрысціянстве лічыцца адным з самых разбуральных грахоў. Палюбіць для Паліяны значыць штодня быць уважлівым і адчувальным да стану таго, хто побач, суперажываючы і падтрымліваючы. А гэтага галоўнай гераіне не займаць. Пры гэтым яна не толькі спачувае, знаходзячы для кожнага цёплыя падбадзёрлівыя словы, але і вельмі актыўна дзейнічае, бо паводле евангельскай мудрасці вера без спраў ёсць мёртвая. Красамоўна сведчыць аб гэтым прыклад яе удзел у лёсе беспрытульнага хлопчыка Джимі, дапамога містару Пэдлтану, які зламаў нагу і якога ўсе лічаць злым вар'ятам, а таксама яе цярплівая ўвага да капрызнай хворай і шматлікія іншыя добрыя справы. У кожным чалавеку ёсць вобраз Божы, які часам схаваны пад слоем граху. Тым цудоўней у маленькай Паліяне яе дзіўная здольнасць бачыць звонкавымі недахопамі людзей іх праўдзівыя, добрыя якасці, а любым недахопам заўсёды знаходзіць апраўданне. Нібы не бачачы відавочнай чэрствасці сваёй цёткі, Паліяна пастаянна паўтарае, што якое ж добрае у місіс Полі сэрца. Ты должна читать мне вслух в течение часа после завтрака, затем самостоятельное обучение под строгим контролем, после обеда ты будешь заниматься рукоделием с одной и кулинарией с Нэнси, затем прогулка, музыка, уборка, ужин и затем в постель. А когда я буду просто жить? Что? Я понимаю, что буду дышать, но дышать и жить не одно и то же. Тебе будут позволены короткие интервалы для отдыха. Асуджаюць апякунку, яна яе люта абараняе. Яна злосная толькі звонку. Тут мімаволі успамінаюцца словы апостала Паўла аб тым, што сапраўдная любоў усё пакрывае, усяму верыць, усяго спадзяецца і ўсё пераносіць. Гульню ў радасць, дарэчы, прыдумаў бацька дзяўчынкі, бедны хрысціянскі святар, а духоўны корань гэтай цудоўнай гульні у простым апостальскім пасланні: «Заўсёды радуйцеся, няспынна маліцеся, за ўсё дзякуйце». Я люблю молоко с хлебом. То, что тебя так легко обрадовать, здесь тебе очень пригодится. Вообще-то это такая игра. Игра? Умей радоваться. Меня научил папа. И что это за игра? Мы стали играть в нее, когда я захотела куклу. Папа написал письмо в благотворительный комитет, но когда пришла посылка, в ней оказались костыли. Костыли? Ну да. А игра заключается в том, чтобы найти что-нибудь, чему можно порадоваться в любой ситуации. И чему же можно радоваться, получив костыли? Можно радоваться тому, что они тебе не нужны. Сначала я не поняла. Папе пришлось объяснять мне. С тех пор я все время играю в эту игру. Важна адзначыць, што аптымізм Паліяны – гэта не легкадумнасць, а свядомы выбар добрага намеру і ўменне заўважыць святло, якое Бог пакідае нават у самыя цёмныя часы. Таксама мы ў сюжэце бачым і ацаленне сэрцаў. Сваёй пакорнасцю і жыццялюбствам гераіня змяняе жыццё разлютаваных жыхароў мястэчка. Яна служыць маленькім Божым анёлам, абуджаючы ў людзях міласэрнасць, спачуванне і любоў. Адной з галоўных хрысціянскіх цнотаў з'яўляецца пакора. Езус кажа: «Навучыцеся ад мяне, бо я пакорлівы сэрцам». І мы бачым, што Паліяна увасабляе сваім жыццём гэтую пакору. Яна выяўляецца ў яе цярплівым і пакорлівым стаўленні да жыццёвых цяжкасцяў, у ветлівых адносінах з людзьмі і ў паслушэнстве старэйшым. Нават сама сутнасць гульні ў радасць
у якой гераіня гэтак атрымала поспех, з'яўляецца нічым іншым, як практыкаваннем у пакоры. Цікава, што нават сам тэрмін палеянізм увайшоў у псіхалогію для апісання нязменна аптымістычнага характару чалавека. Часам, вядома, бывае вельмі складана знайсці нагоду для радасці, але ў такія моманты і варта згадаць Паліяну. Хоць бы той выпадак, калі яна пайшла праведаць місіс Сноу, прыкаваную да ложка. Баранья похлебка. Мне бы хотелось чего-нибудь другого. Холодец куриного бульона. Миссис Сноу, я думала о том, чему можете радоваться вы, и кое-что придумала. Вы можете радоваться тому, что другие люди не лежат, как вы, в постели. Я думаю, тебе пора. Жанчына пастаянна была чымсьці нездаволеная. На гэты раз місіс Сноу пачало раздражняць, што Паліяна ўсяму радуецца і заклікае радавацца і яе. І тая выпаліла: «Я шмат дзён прыкавана да ложка, чаму ж мне радавацца?» Паліяна разгубілася і прамовіла: «Я пакуль не ведаю адказу на вашы пытанні, але абяцаю, што буду ўвесь час думаць над гэтым, пакуль не прыдумаю». Праз некалькі дзён яна зноў вярнулася і радасна паведаміла: «Я падумала, вы можаце радавацца, што іншым не так дрэнна, як вам». Калі здараецца штосьці дрэннае, большасць людзей перш за ўсё кажуць фразу накшталт: «Божа, за што мне гэта ўсё?» Як па мне, страчваць час на роздумы і шкадаванне сябе і нараканне на лёс лепш паставіць пытанне па-іншаму: не за што, а навошта, для чаго і што я магу з гэтым зрабіць. Па меры сталення людзі губляюць натуральную здольнасць цешыцца простым рэчам, уласцівую дзецям. Аднак Господ сказаў: «Праўду кажу вам, калі не навернецеся і не будзеце як дзеці, то і не увойдзеце ў валадарства нябеснае». Прыклад Паліяны, як ніякі іншы, дэманструе гэта, уяўляючы сабой узор дзіцячай непасрэднасці, дабрыні і прастадушнасці. У любой дробязі яна знаходзіць падставу для радасці, кажучы, што заўсёды ёсць нешта, чаму можна радавацца. Гаворачы пра экранізацыі Паліяны, варта адзначыць, што самы першы фільм «Паліяна» выйшаў яшчэ ў далёкім 1920 годзе. Легенда немога кіно Мэрі Пікфард была ў ім у галоўнай ролі. На момант выхаду карціны Пікфард было ўжо 28 гадоў, хоць паводле сюжэту яна 11-гадовая дзяўчынка. Фільм меў вельмі вялікі поспех і лічыўся адным з самых знакавых у творчасці Пікфард. У фільму таксама быў цікавы рэкламны слоган: «Сакрэт шчасця у распаўсюджванні цудоўнага Евангеля вечнай радасці». Гэтую кінастужку варта паглядзець асабліва тым, хто любіць немое кіно. Тут чыстая непасрэдная любоў да навакольных, ахвярнасць і жаданне змяніць свет людзей упершыню перанесліся з кнігі на вялікі экран. Вялікая наступная экранізацыя рамана ўбачыла свет у 1960 годзе, калі сусветна вядомая кінакампанія Walt Disney Pictures выпусціла на экран светлую і добрую Паліяну. У гэтым фільме старонкі аповесці вельмі удала ажываюць на экране. Цікавы факт, што пасля выхаду фільма кампанія Disney прадавала медальёны з фотаздымкамі актораў фільма і добрай цытатай: «Калі вы шукаеце дрэннае ў чалавецтве, чакаючы яго знайсці, то вы, напэўна, знойдзеце». Сапраўды, Мілс добра згуляла ролю рудавалосай дзяўчынкі, якая сваёй прастатой і велікадушнасцю здолела размаляваць жыццё пажылых людзей, калек, сірот і жывёл. Дарэчы, «Паліяна» быў першым з 6 фільмаў Хейлі Мілс для кампаніі Disney
і рэжысёрскім дэбютам Дэвіда Свіфта. Вельмі мне спадабалася і цётка Полі ў фільме. Гэта цікавая, глыбокая роля натхняючай актрысы Джейн Уайман. Адна яе міміка чаго вартая. У гэтага фільма ёсць свая добрая атмасфера, але не магу назваць гэты фільм лепшай экранізацыяй, нягледзячы на тое, што яна лічыцца самай папулярнай. На жаль, варта адзначыць, што ў гэтай экранізацыі сюжэту губляецца на фоне дэманстрацыі багацця, раскошы, атрыбутах улады і ўплыву. У сюжэце таксама зашмат размовы аб справах, бізнесе і гандлі. Але ўсё роўна гэта выдатная экранізацыя повесці, якая працягвае карыстацца папулярнасцю на тэлебачанні. Раю паглядзець яе як дарослым, так і дзецям. Пасля прагляду сапраўды зараджаешся аптымізмам і добрым настроем. А яшчэ шмат аб чым можна задумацца і павучыцца ў галоўнай гераіні Паліяны. На мой асабісты погляд, самая удалая экранізацыя твору – гэта англійскі тэлевізійны фільм кінастудыі Hallmark «Паліяна» 2003 году. Сюжэт фільма рэжысёра Сары Хардзінг адпавядае кнізе. Толькі ў гэтай версіі падзеі перанесены з амерыканскага Вермонта ў англійскую сельскую мясцовасць. Наогул, я люблю і рэкамендую фільмы кінастудыі Hallmark. Няхай яны і не могуць пахваліцца вялікім бюджэтам, затое яны заўсёды адрозніваюцца сямейнасцю і дабрынёй. А гэты фільм нават хочацца назваць казкай, бо ён літаральна насквозь прасякнуты пазітывам. Асабіста я вельмі рэкамендую гэты добры фільм для сямейнага прагляду. Калі спачатку вам здацца, што гэта проста фільм-казка для маленькіх і асаблівага развіцця падзей у ім не прадбачаецца, то скажу вам, што гэта не так. У фільме ёсць усё, што патрэбна для цікавага фільма. І няхай яго сюжэт не мудрагелісты, як і паўсядзённае жыццё большасці з нас, аднак ён закранае самыя глыбокія пачуцці, паказваючы, што нават у звычайным жыцці ёсць месца цуду і духоўнаму подзвігу. Радавацца і дзякаваць за ўсё. Вось такі спосаб зрабіць сваё жыццё лепшым, больш светлым і рэкамендуе нам Паліяна. Існуе таксама больш вольная і музыкальная экранізацыя Паліяны 1989 года. Гэты тэлевізійны фільм мае назву «Поллі» і трансляваўся на амерыканскіх каналах Disney і NBC. Газета The Washington Post у той год напісала, што ў фільме прадстаўлены адны з найлепшых арыгінальных песенна-танцавальных нумароў, якія з'яўляліся на тэлебачанні за апошнія гады. Падзеі сюжэта тут перанесены ў пачатак 1960-х гадоў і працягваюцца да 1970-х. Галоўнай асаблівасцю фільма стала тое, што асноўныя персанажы кінастужкі былі чарнаскурымі і жылі на амерыканскім поўдні. У сувязі з гэтым сюжэт пабудаваны на праблеме барацьбы супраць расавай дыскрымінацыі. А ў 1990 годзе выйшаў працяг фільму пад назвай «Полі павяртаецца». Цікавы факт, што ў рамана Паліяна таксама існуе і японская анімэ-версія для дзяцей «Акодза Кусубы», якая выйшла ў 1986 годзе. І гэта быў анімэ-серыял пад назвай «Гісторыя Паліяны. Дзяўчынкі любові». Серыял быў разроблены студыяй Nippon Animation і ўвайшоў у папулярную серыю «Тэатр сусветных шэдэўраў» і мае 51 серыю. А менш вядомымі ёсць яшчэ дзве версіі экранізацыі раману. Адна з іх – гэта бразільскі серыял «Прыгоды Паліяны» 2018 году, які адаптаваны пад наш час, а падзеі перанесены з США у Бразілію. І ёсць таксама найменш вядомы 6-серыйны міні-серыял 1973 году ад англійскай кінастудыі BBC. Так, ува што лепей гуляць, калі табе сумна і маркотна? У футбол, хованкі, а можа ў камп'ютарныя гульні. Мы пабачылі, што дзяўчынка Паліяна прыдумала сваю асабістую, яркую і непаўторную гульню. Гульню ў радасць.
Гэтая гульня сапраўды сагравае душу і захапляе. Песіміст пачынае усміхацца, баркатун забывае пра сваю буркатлівасць. Злыя дзядзькі і цёткі ў час дабрэюць, а скрягі становяцца шчодрымі. Жадаеце даведацца правіла гульні? Ці хочаце, каб ваш настрой быў заўсёды сонечны? Тады чытайце гэты цудоўны твор і ўключайце экранізацыі, асабліва 1960 і 2003 гадоў. Гульня ў радасць, якую падарылі чытачам пісьменніца і яе гераіня, сагравае душу і захапляе. Як казала сама аўтарка Портер, я ніколі не лічыла, быццам нам варта адмаўляць існаванне цяжкасцяў, пакут і зла. Я толькі думала, што невядомае і цяжкае лепей вітаць бадзёра і радасна. Скончыць наш выпуск я жадаю заклікам: далучайцеся і вы да гульні ў радасць і навучыце сваіх дзетак і блізкіх, бо сіндром Паліяны – гэта такі навык, які лішнім у жыцці дакладна не будзе. Прыемнага прагляду і слава Ісусу Христу! Хрысціянскі код. Пра сусветнае кінамастацтва разам з Тыгранам Латышавым.